З 300 тысяч пар лыж у пачатку 70-х да крыху больш, чым 4 тысячы ў 90-х, а на пачатку 2000-х і ўвогуле попыт на гэтую прадукцыю амаль зайшоў на нуль. І гэта ў той час, калі драўляныя лыжы селяханскай фабрыкі ў Савецкім Саюзе карысталіся трывалым попытам і былі амаль што ў кожнай сям'і. Паўстала пытанне, што рабіць далей. У верасні мінулага года на спецыяльнай нарадзе прэзідэнт краіны паставіў задачу правесці мадэрнізацыю і прыступіць да выпуску ў селяханах сучасных лыж з пластыку. На правядзенне гэтай работы спецыялістам спатрэбілася усяго каля года. Кошт праекта склаў звыш 14 мільёнаў рублёў. Было закуплена самае сучаснае абсталяванне вядучых вытворцаў. Да гэтай работы далучыліся і на прадпрыемстве «Кузлітмаш», дзе вырабілі спецыяльныя прэсы. І вось старт дадзены. Чырвоную стужку новага прадпрыемства разрэзалі кіраўнік спраў прэзідэнта Беларусі Віктор Шейман і старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Лис. До конца года мы планируем произвести за ноябрь-декабрь месяц примерно 7 тысяч пар лыж. Это 6800, 7 тысяч пар лыж. Выходим в следующий год массового производства, январь-февраль месяц, чтобы максимум обеспечить в этом зимнем сезоне этими лыжами наших людей. Лыжи пойдут в школы, лыжи пойдут в различные организации. Второй сегмент, конечно, будем в розницу продавать. Стоит задача произвести в 2020 году уже 50 тысяч пар лыж. Произвести мало, нужно реализовать, продать эти лыжи нужно. На следующий год, 2021 год, 70 тысяч пар лыж. Станем на ноги, отработаем технологию, тогда мы будем выходить на лыжи высокого, небольшого спорта. На новай вытворчасці ўжо запушчана 5 тыпаў лыж. Плануецца ў хуткім часе давесці асартамент да 16. Новыя лыжы селяханскага філіяла гандлёвага прадпрыемства «Беларусьгандаль» знаходзяцца ў бюджэтным сегменце і прызначаны для дзяцей і падлеткаў. Калі гаварыць пра канкурэнцыю з вядомымі вытворцамі з Расіі і Украіны, то селяханскія лыжы, са слоў спецыялістаў, таксама адпавядаюць самым сучасным патрабаванням па якасці і надзейнасці. Пастаўшчыкі камплектуючых самыя вядомыя сусветныя брэнды. Свае намаганні прыклалі і беларускія навукоўцы. Для такога населенага пункта, як Селяханы, фабрика по вытворчасці лыж – гэта яшчэ і новые працоўныя месцы. Здесь было когда-то одно крупнейшее предприятие, на котором, в принципе, эти Селяханы и держались. После ухода здесь начались проблемы с, задействованием людей. Где им работать? Хозяйство, да, оно работает тоже не без проблем, но вместе с тем мы там что-то делаем. Но такое заместить производство было крайне сложно. Поэтому это, естественно, для области, для нашей республики новое предприятие, высокоэффективное, которое во всех отношениях оно нужно. И это даст стимул для развития, потому что это высокотехнологическое производство. И здесь, естественно, нужны люди высокообразованные. То есть это рабочие места для молодежи. Сегодня выпускники вузов, здесь сегодня работает наука. И я уверен, что мы на базе вот этого предприятия и дальше оно само будет развиваться. И можно подтягивать здесь и другие такие же производства. Магутнасць новага цеха дазваляе вырабляць да 100 тысяч пар лыж у год, але выпускаць такую колькасць плануюць толькі пры трывалым попыце і паставках на экспорт. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».